Дзень перамогі адзначылі па ўсёй рэспубліцы. І хаця пандэмія ўнесла змены ў традыцыйныя мерапрыемствы, але ад гэтага свята не стала менш урачыстым і шчырым. У Шклове на дзень перамогі пасля мітынгу выпусцілі ў неба голубоў, а ўвечары прагрымеў святочны салют. Чым яшчэ запомніцца гэты дзень, даведаемся ў наступным сюжэце. Цалкам свядома, без усялякіх заклікаў, жыхары Шклова 9 мая прыйшлі на ўрачысты мітынг, прысвечаны дню перамогі да мемарыяльнага комплексу «Памяць». Да помніка былі ўскладзены кветкі ад удзячных нашчадкаў. У мерапрыемстве прынялі ўдзел прадстаўнікі раённай улады, сілавых структур, воіны-інтэрнацыяналісты, грамадскасць і проста неабыякавыя грамадзяне, якія прыйшлі ўшанаваць памяць герояў вялікай айчыны, загінуўшых у баях, і аддаць даніну павагі ветэранам. Этот подвиг сегодня для нас является уроком мужества, патриотизма, и который еще мы должны, многие поколения, помнить, чтить память. Мы должны помнить, уважаемые, и передать будущим поколениям, что нельзя допускать, чтобы была война, потому что это трагедия. Так что хочу поздравить вас всех с праздником, Днем Победы. Пожелать всем крепкого здоровья, удачи, любви, благополучия, долголетия, мирного неба и процветания нашей Республики Беларусь. С праздником всех! Па традыцыі мінуты маўчання ўдзельнікі мітынгу ўшанавалі памяць загінуўшых у гады вялікай айчыннай вайны. Свята вялікай перамогі – гэта боль і смутак, слёзы і радасць, гонар за мужнасць і стойкасць пераможцаў. Таксама ў гэты дзень былі ўскладзены кветкі і да помнікаў на алеі герояў, а пасля ўвысь узляцелі галубы, як сімвал міру. У гэты святочны дзень яшчэ некалькі гадзін па горадзе ездзіла машына, пасажыры якой былі апрануты ў ваенную форму, і сярод якіх нават быў музыкант, у выкананні якога гучала жывая музыка і радавала шклаўчан. Завяршыўся святочны дзень сапраўды відовішчным салютам у гонар вялікай перамогі.